Христу! Сёння хочу пакінуць вам адну невялікую гісторыю. Аднойчы адна маладая дзяўчынка прыйшла да свайго таты і сказала яму: «Ведаеш, у мяне так шмат цяжкасцяў у жыцці, у мяне нічога не атрымліваецца, я проста стамілася, што мне рабіць? Але тата замест адказу проста паставіў 3 каструлі на агонь. У першую ён паклаў моркву, у другую курынае яйка, а ў трэцюю зярняткі каву. Праз некаторы час, калі ўсё было гатова, ён спытаў дачкі: «Што змянілася?» Яна адказала: «Морква і яйка зварыліся, а кава проста растварылася ў вадзе». Не, гэта толькі знешнія праявы. Насамрэч, цвёрдая морква стала мяккай і падатлівай, крохкае яйка стала цвёрдым, а зярняткі кавы ператварыліся ў кававы напой. Так бывае і з людзьмі. Некаторыя, на першы погляд, цвёрдыя каменныя людзі пад уплывам нейкіх сітуацый становяцца мяккімі і падатлівымі, а на першы погляд слабыя людзі вытрымліваюць самыя цяжкія выпрабаванні. Але самае цікавае – гэта тое, што сталася з кавай. Бо такія людзі, яны не паддаюцца ўплыву, яны самі ўплываюць на сітуацыі. Гэта гісторыя вучыць нас таму, што не заўсёды знешнасць чалавека паказвае яго ўнутраны стан, і трэба ўмець змяняць сітуацыі. А цяпер памолімся 3 «Вітай Марыя» ў 3 інтэнцыях, як вучыў ксяндз Боска. Першае, каб захаваць чыстымі сэрцы, другое, каб пазбегнуць смяротнага грэху, і трэцяе, каб пазбегнуць дрэнных кампаній. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амінь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі жанчынамі і благословленный плод улоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі жанчынамі і благословленный плод улоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі жанчынамі і благословленный плод улоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Марія, успамога хрысціянаў, у імя Отца і Сына і Духа Святого. Амінь. З Богом! Хвала Христу!